Добрый день, паважаныя карыстальнікі! Сёння ў нашым праекце гаворыць кніга бессмяротны раман Івана Мележа «Людзі на балоце». Паслухайце, калі ласка, урывак з рамана Івана Мележа «Людзі на балоце». Хаты былі на востраве. Востраў гэты, праўда, не кожны прызнаў бы за востраў, аб яго не плёскаліся ні марскія, ні нават азёрныя хвалі. Навокал адно гніла купістая дрыгва, ды моклі панурыя лясы. Вёска тулілася ля берага вострава. Платы агародаў дзе-нідзе забягалі на куп'ё ўзболатка. З другога боку, на поўнач, балоты крыху адступалі, дорачы людзям пясчанае поле. Адступалі балоты і на заходнім баку, дзе рунелі ці жаўцелі да краю лесу палі. Таксама скупыя, няўдзячныя, хоць у іх глебе і было больш пяску. З поўдня балоты зноў падбіраліся да саламяных, замшэлых радоў стрэх, але ў гэты бок ішла найбольш сувязь са светам, і тут па дрыгве была намошчана дарожка. Што гэта за дарожка, можна меркаваць хоць бы з таго, што ездзілі па ёй смела толькі ў маразы, калі і непралазная твань навокал рабілася цвёрдая, як ток, ці ўлетку, калі дарожка перасыхала. Кніга Івана Мележа «Людзі на балоце» – гэта мой любімы твор, і я раю вам яго абавязкова перачытаць, таму што твор праходзіцца ў школе, і ўсе з ім знаёмыя. «Людзі на балоце» – гэта шэдэўр беларускай літаратуры. Калі чытаеш яго ўголас, то чуеш музыку вясенняга лесу, птушак, якія прыляцелі з выраю, таянне снягоў, бег раўчукоў па дарозе. Іван Мележ працаваў над сваім творам вельмі доўга. Ён адшліфоўваў кожную фразу, і таму раман атрымаўся такі дасканалы. Героі цікавыя, жыццё іх напоўнена праблемамі, хваляваннямі, каханнем, расстаннямі, усім тым, чым жыве кожны чалавек на гэтым свеце. Таму прачытаць яшчэ раз «Людзі на балоце» абавязкова трэба.